Христос уваскрос! Усім прывітання, з вами ксёндз Олег Мылко. Сёння 12 красавіка, у літургіі касцёла другая велікодня нядзеля альбо нядзеля Божай міласэрнасці. Запрашаю да прагляду. Дарагія браты і сёстры, нядзеля Божай міласэрнасці – гэта дзень, калі уваскрослы Христос прыносіць у сэрцы супакой, не як ідэю, а як дар, вялікі дар, які проста даў людзям. Сёння мы бачым у літургіі слова, што страх закрывае дзверы, а міласэрнасць, якую нясець Христос, зноў адкрываюць гэтыя дзверы да жыцця, да сустрэчы з Богам. Часам наша духоўнасць, наша вера, нашы адносіны з Богам падобныя да пакоя, у якім хочацца схавацца, чы мы схаваныя з зачыненымі дзверамі, баюся, сумняваюся, не давяраю, не ведаю, гэтак далей. Але бачым сёння ў Евангелі, што Езус уваходзіць менавіта туды, у гэты наш пакой, дзе мы знаходзімся з усімі рознымі нашымі страхамі, перажываннямі і даець нам супакой, кажуць, супакой вам. Мы бачым у Евангелі гэтую сцэну, калі апосталы сабраліся з зачыненымі дзвярыма, з-за страху перад юдэямі, і Езус прыйшоў да іх, стаў пасярэдзіне і сказаў супакой. Гэты супакой – это не проста нейкая такая бесклапотлівасць, што няма праблем, нічога мяне не клапоціць, але гэта супакой адносінаў з Богам, супакой прымірэння з Богам. І праз гэты таксама супакой, калі мы яго маем, прынимаем прыняцце волі Божай, прыняцце выпрабаванняў, цярпенняў і гэтак далей. Езус таксама ў Евангелі звязвае гэты супакой і гэтую даванне міласэрнасці праз місію для апосталаў. Кажуць, прыміце Духа Святога, каму адпусціце грахі, таму будзе адпушчаныя, на кім пакінеце, на тым застануцца. Гэта таксама місія для апосталаў, да далей святароў і біскупаў, якую дае Езус пра сакрамент споведзі. Гэта першы сродак удзялення Божай міласэрнасці для чалавека. Папа Францішак шмат падкрэсліваў пра гэтыя справы, нават быў цэлы год міласэрнасці Божай. І ён казаў, што міласэрнасць – гэта не штосьці закрытае для асобных людзей, але гэта тое, што павінна несці свету. І узгадваючы, што мы, як вучні, павінны стаць служыцелямі міласэрнасці. Сустракаючы цярпенне бліжняга, даваць яму міласэрнасць, даваць яму дапамогу і такім чынам зноў нараджацца у новай надзеі, у Божай любові, Божай міласэрнасці. У літургіі слова сёння таксама Пётр кажа нам пра надзею, пра вялікую міласэрнасць сваю, праз вялікую міласэрнасць сваю Ісус Христос адрадзіў нас да жывой надзеі. Жывой надзеі, якой мы павінны жыць. Гэтая надзея нас вядзець да валадарства Божа, з якой мы павінны рэгулярна штодзённа сустракацца. Бо, як псалм кажуць, навекі яго міласэрнасць, яна вельмі вялікая. І сёння нядзеля Божай міласэрнасці, якую устанавіў сам Езус Христос праз аб'яўленне святой сястры Фаўсціне Кавальскай. І хачу менавіта гэтыя словы Хрыста пра ўстанаўленне гэтага свята, пра міласэрнасць яго, што яна вялікая навекі, зацытаваць. Каго цікавіць, хто хацеў бы сам перачытаць, гэта 699 пункт дзённічка святой Фаўсціны. «Дачка моя, кажы ўсяму свету пра маю неспасцігальную міласэрнасць. Я прагну, каб свята міласэрнасці было паратункам і прытулкам для ўсіх душаў, і асабліва для бедных грэшнікаў. У гэты дзень адкрытыя глыбіні маёй міласэрнасці. Я выліваю цэлае мора ласкаў на душы, якія набліжаюцца да крыніцы маёй міласэрнасці. Тая душа, якая прыступіць да споведзі святой камуніі, атрымае поўнае адпушчэнне правінаў і караў. У гэты дзень адкрытыя ўсе Божыя каналы, па якіх сыходзяць ласкі.
Няхай не баіцца наблізіцца да мяне ніводная душа, нават калі б яе грахі былі, як пурпур. Мая міласэрнасць такая вялікая, што на працягу ўсёй вечнасці не спасцігне яе ніякі розум, ані чалавечы, ані анёльскі. Усё, што існуе, выйшла знутры маёй міласэрнасці. Кожная душа ў адносінах да мяне будзе цэлую вечнасць разважаць над маёю любоўю і міласэрнасцю. Свята міласэрнасці выйшла знутры мяне. Я жадаю, каб яно урачыста азначалася ў першую нядзелю па Вялікадні. Не зведае чалавецтва спакою, пакуль не звернецца да крыніцы маёй міласэрнасці. Паўтору апошні радок: не зведае чалавецтва спакою, пакуль не звернецца да крыніцы маёй міласэрнасці. Гэта адказ, таксама можна сказаць, на сённяшняе Евангелие, як знайсці супакой, як шукаць супакой, звярнуцца да Божай міласэрнасці. У нашым жыцці шмат зачыненых дзвярэй перад Богам праз розныя крыўды, пачуцці віны, сораму, скажоных вобразаў Бога, нейкія прэтэнзіі да Бога, абіды на касцёл, на духавенства. Это ўсё зачыненыя дзверы, і міласэрнасць заклікае нас да міласэрнасці, прыняць гэтую міласэрнасць, адчыніць дзверы і даць, і ўзяць гэта, можна так сказаць, прабачэнне, якое Бог нам даець. І праз гэта таксама прабачыць розныя іншыя справы з нашым бліжнім, якія там прэтэнзіі і крыўды носім у сэрцы. Сёння Христос уваходзіць туды, дзе нам страшна, дзе мы закрылі дзверы перад Богам, перад бліжнім, перад сабой таксама, і прапануюць нам супакой. Супакой. І няхай гэты супакой стане нашай апорай, гэтыя словы Хрыста, які заклікаюць да супакою, і, як пачулі з дзённічка, праз гэты давер яго міласэрнасці, каб мы шукалі ягоную міласэрнасць, ішлі з пакаяннем, прымаючы гэтую міласэрнасць, і былі служыцелямі Божай міласэрнасці ў гэтым свеце. Амен. Дзякуй за ўвагу, усім добрай нядзелі, добрага тыдня, з Богам пакуль. Христос воскрес! Хвала Христу! Рад, что вам понравилось это видео. Община Мужчины Святого Иосифа хочет и дальше развивать свои интернет-проекты. Сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok. И вы можете в этом помочь. Будем благодарны за лайк под видео, репост своим друзьям. Будем признательны за пожертвования. Как сделать пожертвование, узнаете по ссылке в описании под видео. Во вкладке о канале, а также отсканировав QR-код. Также можно воспользоваться функцией спонсорства от YouTube. Ваши замечания, идеи, предложения пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Спасибо за молитву и помощь. С Богом!